Жылі-былі чатыры суседкі: Зіма, Вясна, Лета і Восень. Дружна жылі, хораша. Калі-нікалі заходзілі ў госці адна на адной. Зіма да Вясны, Вясна да Лета, Лета да Восені, а Восень да Зімы. І так было з году ў год. Аднаго разу разгарэлася паміж імі спрэчка, хто з іх больш карысці прыносіць. Першым пачало Лета. «Я сярод вас самая важная і да таго ж вельмі прыгожая. Нездарма ў народзе кажуць: лета ва ўсе колеры адзета. Ці не я даю багаты ураджай агародніны, ягад, колькі кветак вакол, а хто прыносіць спякотныя дзянькі, а цёплыя дожджыкі? Я, Лета, а як дзеці мне рады! Разам з маім прыходам у іх пачынаюцца канікулы, і тады яны з вялікай радасцю і задавальненнем адпраўляюцца ў лагеры адпачынку да сваіх бабуль. Там яны загараюць, купаюцца ў рэчцы. Адным словам, лета – гэта адно задавальненне». «Я не згодна, – сказала Восень. – Чаму ты лічыш сябе галоўнай? Я царыца. Восень абсыпае пазалотай дрэвы, кусты. Ці могуць яны быць калі прыгажэйшымі?» У восень прыходзіць час збору збожжа, садавіны, бульбы. «Не, мае даражэнькія, не спрачайцеся задарма. Я галоўная, – з гонарам вымавіла Зіма. – З мяне пачынаецца год. Вы так стамляеце людзей працай, што яны не могуць дачакацца мяне. Адна я магу маляваць на шкле прыгожыя ўзоры, абсыпаць снегам усё навокал. Дзеці радуюцца мне не менш, чым табе, Лета. Гэта ж у мой час уладарання. Яны весела куляюцца ў снезе, катаюцца на санках і каньках». А Вясна, самая маладая сярод суседак, але вельмі мудрая, выслухала ўсіх моўчкі і сказала: «Не, суседачкі, я лічу, што кожная з нас па-свойму важная. Сапраўды, Лета цёплае, рознакаляровае, смачная. Восень прыгожая, залатая, багатая на ўраджай збажыны. Зіма бялюткая, прыносіць людзям адпачынак. Я пачатак усіх палявых спраў. Разам з маім прыходам зелянее ўсё навокал. Вяртаюцца птушкі з выраю, будуюць гнёзды. Адным словам, пачынаецца жыццё». Паслухалі Вясну, згадзіліся і сталі жыць-пажываць, разам сябраваць.